Вітаем вас, у эфіры Беларусь-3 навіны культуры на календары 12 мая. І далей у выпуску. Адкрыты конкурс маладых і юных кампазітараў у Мінску. Велікодны канцэрт у чырвоным касцёле. Спектакль па Быкаву ў брэсцкім драмтэатры. Выстава да 75-годдзя вызвалення Беларусі ў Полацку. Беларуская акадэмія музыкі сумесна з Міністэрствам культуры з 14 па 16 мая правядуць другі рэспубліканскі конкурс юных і маладых кампазітараў імя Семянякі. У ім прымаюць удзел навучэнцы і выпускнікі як беларускіх, так і замежных устаноў адукацыі ва ўзросце ад 9 да 25 год, якія з'яўляюцца аўтарамі твораў. Спаборнічаюць яны ў трох узроставых катэгорыях. Пераможцаў назавуць падчас фінальнага канцэрту, які адбудзецца 16 мая ў зале імя Роўды ў акадэміі. Рыцарскі раман прадставіў мінчанам цэнтр сучасных мастацтваў. Выстава змяшчае каля сотні экспанатаў, жывапіс, графіка, скульптура і нават касцюм. На выставе пабывала і наш карэспандэнт Дар'я Валкавец. Дамы эпохі, адважныя войны, манументальныя палацы. Новая выстава ў Нацыянальным цэнтры сучаснага мастацтва прысвечана адной з самых романтычных эпох. Для вас, для милых и прекрасных дам, раз это рыцарский роман, ну и для нас. То есть мы даем такой вот посыл и еще раз вот убеждаемся, что лучше вас нету никого и ничего. И это видно в экспозиции, вот, в тех пластических находках, решениях, где вот милые дамы изображены. Ну и для нас, чтобы мы были похожи на рыцарей. Ну, хочется же быть вот именно вот в таком амплуа романтическом. Сярод экспанатаў работы Рыгора Сітніцы, Уладзіміра Тоўсціка, Юрыя Пескуна і іншых прадставілі свае творы на выставе і студэнты Акадэміі мастацтваў. Мы будем эту схему пытаться постоянно осуществлять, поскольку лучший способ стимулирования творчества и профессионального роста для молодого автора, когда выставляешь его с майстром. Экспанаты розныя і па жанры, ад графікі да нацыянальнага касцюма. А вось так выглядаў убор светскай дамы 16 стагоддзя. Калекцыя Барбара – гэта творчая фантазія аўтараў. Для яе ўвасабленні мастакі дасканала вывучалі гісторыю сукенак і партрэтны жывапіс таго часу. Як бачым, дамы рыцарскай эпохі любілі залаты колер і багатыя упрыгожванні. Асобнае месца экспазіцыі адведзена скульптурам. Вот эта работа называется «Выпьем, братцы, выпьем тут, на тым свете не дадут». То есть это классическая скульптура, та, которой вот мы привыкли, там, 18-19 век, памятники. Вот это правда во всем, в деталях, правда вот во всех человеческих вот этих формах ощущения, и как герой ощущает, и я как зритель это воспринимаю. Развіваць тэму рыцарства дырэктар цэнтра мастацтваў плануе і на ноч музею. Гасцей мерапрыемства чакае дэфіле ў тэматычных касцюмах, рэканструкцыі і нават рыцарскія спаборніцтвы. Заўтра у чырвоным касцёле Белдзяржфілармонія прадстаўляе велікодны канцэрт. Гэта будзе харавая праграма. У ёй заяўлены заслужаны калектыў Рэспублікі Беларусь дзяржаўная акадэмічная харавая капэла, а таксама мітрапаліцкі хор Мінскага кафедральнага сабора Святога Духа. У камернай зале касцёла прагучаць творы Галаванова, Часнакова, Ровенскага ды іншых. Заўтра ў Мінск са сваім спектаклем завітае Яўген Грышкавец. Яго развітанне з паперай прысвечаны працэсу адмовы чалавецтва ад выкарыстання гэтага матэрыялу. Сыходзяць у нябыт папяровыя кнігі, газеты, мапы і лісты. З імі ж сыходзяць і эмоцыі, адчуванні. Яўген Грышкавец разважае пра сучасную эпоху, калі паперу ўсё часцей замяняюць электронныя носьбіты. На сцэну брэсцкага акадэмічнага тэатра драмы вяртаецца спектакль «Пайсці і не вярнуцца». Пастаноўку па творы Васіля Быкава не паказвалі ў тэатры 4 гады. Аднавілі спектакль тым жа творчым складам рэжысёр Валянціна Янавец, сцэнограф і касцюмер Тацяна Карвякова, аўтар музычнага афармлення Аляксей Шчарбакоў. Ён жа зноў выканае галоўную ролю. Яшчэ раз спектакль пакажуць 19 чэрвеня да 95-годдзя Васіля Быкава. Пра цікавыя падзеі, што адбываюцца гэтымі днямі ў свеце музычнай індустрыі ў нашым наступным сюжэце. Американский рок-гурт Vampire Weekend
выпустили свой новый альбом «Phase of the Bride». Это чацвёртая студыйная праца калектыву. Пластинка складаецца з 18 трэкаў, некалькі кампазіцый было запісана разам з салісткай трыа Хайм Даніэляй Хам, а таксама з амерыканскім музыкантам Стівам Лейсі. У працы над альбомам таксама браў удзел знакаміты кампазітар і ўладальнік Оскара Ханс Циммер. Расійскі гурт «Альянс» зняў кліп на песню «Забытыя слова». Трэк увайшоў у першы за 25 гадоў альбом «Хочу летать». Рэжысёрам відэа стаў Михаил Макаренко. У роліку актрыса Ліза Луц бавіць час, катаючыся ў запрэжцы з хаскі, грэецца ля вогнішча, а таксама ў какошніку вярхом на кані ездзіць па заснежаных лясах. Новый всплеск популярности музыкі атрымалі пасля публікацыі на YouTube першай версіі кліпа на песню «На заре» 1987 года. На гэтым тыдні Дзіяна Арбеніна і гурт «Начныя снайперы» прэзентавалі кліп «Рінгтонам». Відэа пачынаецца з маналога спявачкі пра жыццё і каханне. Галоўныя ролі, акрамя самой Арбенінай, выканалі Максім Дрозд і Кацярына Шпіца. Акцёр сыграў целахоўніка зоркі, Шпіцы жа дасталася ролі фанаткі, што спрабавала забіць Арбеніну. Варта адзначыць, што сюжэт кліпа заснаваны на рэальных падзеях. У мастацкай галерэі Полацкага гісторыка-культурнага музея-запаведніка зараз працуе выстава «Фрагменты ваеннага жыцця». Гэта творы беларускіх мастакоў, прысвечаныя 75годдзю вызвалення Беларусі. Гэта спроба нагадаць пра мільёны нашых суайчыннікаў, што сталі ахвярамі той жудаснай вайны. На работах адлюстраваны ўсе бакі жыцця ваенных гадоў. Гэта серыі «Блакада», «Хлеб партызанам», «Фронтавыя дарогі» і іншыя. Таксама ў экспазіцыю ўключаны эцюды, накіды, нескончаныя сюжэты мастакоў. Адкрытая экспазіцыя будзе да 16 мая. У культурнай прасторы ОК-16 заўтра пакажуць лепшы беларускі спектакль 2016 года па версіі крытыкаў «Опіум» ад рэжысёра Александра Марчанкі. Гэтай пастаноўкай ён прапанаваў новы погляд на магчымасці сучаснага тэатра. У сучасным беларускім тэатры і драматургіі ўсё мацней гучаць праблемы простага чалавека. Сацыяльны кантэкст становіцца не проста фонам, а штуршком да развіцця канфліктаў. І менавіта гэтая ідэя рэалізавана ў спектаклі. У музеі гісторыі тэатральнай і музычнай культуры тым часам працуе выстава, прысвечаная 200годдзю беларускага і польскага кампазітара Станіслаў Манюшка «Падарожжа ў 19 стагоддзе». Тут прадстаўлены копіі малюнкаў бацькі кампазітара Чэслава, партрэты родных, замалёўкі мясцовых пейзажаў, нотныя зборнікі. Дапаўняюць калекцыю афішы, фатаграфій, пастановак твораў кампазітара на сцэнах сучасных тэатраў, а таксама творы сучасных беларускіх мастакоў, створаныя адмыслова да юбілею кампазітара. Працаваць экспазіцыя будзе да 31 мая. Далей пазнаёмся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. Аптэкарскі агарод, найстарэйшы батанічны сад Расіі, заснаваны Пятром I у 1706 годзе. З тых часоў тут засталіся ліловыя чубаткі і пранізліва сінія пералескі. Кожны год вясной у аптэкарскім агародзе стартуе фестываль першацветаў пад адкрытым небам. Каб апыліць кветкі, калі казуркі яшчэ ў зімовай спячцы, батанікі звяртаюцца да хітрасці. У ход ідуць звычайныя пэнзлі для малявання. Мяккім ворсам пылок метадычна пераносяць з кветкі на кветку. Тым часам адзін з галоўных сакрэтаў паліхрому – не прыбіраць леташнюю лістоту. Узімку яна хавае глебу ад халадоў, дзякуючы чаму ў норках пад зямлёй жыве мясцовая папуляцыя чмялёў-апыляльнікаў і іншых карысных насякомых. Буквально через 2-3 недели, когда земля как следует прогреется и дождевые черви станут активными, они начнут ими питаться. И они по ночам будут подниматься на поверхность, и постепенно все эти листья будут затянуты в почву обратно и переработаны червями. Кожны тыдзень карціна ў аптэкарскім агародзе мяняецца, распускаюцца новыя віды кветак, зараз назіраецца пік квітнення. Вясновы фестываль працягнецца да канца мая.
Прадстаўнікі 14 краін прымуць удзел у 23-м міжнародным фестывалі «Магутны Божа», які пройдзе ў Магілёве з 18 па 25 мая. Упершыню на фестываль духоўнай музыкі прыедуць удзельнікі з Партугаліі, Швецыі і Аўстрыі. Традыцыйна ў праграме пазначаны выступленні прадстаўнікоў трох канфесій – праваслаўнай, каталіцкай і пратэстанцкай. Таксама запланаваныя канцэрты прафесійных артыстаў, якія выконваюць духоўную музыку. У рамках музычнага форуму пройдуць выставы духоўнай літаратуры, канферэнцыі, майстар-класы і выступленні маладзёжных груп. Да 14 мая ў літаратурным музеі Петруся Брокі да 95-годдзя беларускага кіно ладзіцца выстава «Рыгор Кобіт. Шукальнік шчасця», прысвечаная драматургу, першаму прафесійнаму кінасцэнарысту Беларусі і аднаму з заснавальнікаў беларускага кіно Рыгору Кобіцу. У гісторыю айчыннага кіно назаўжды ўвайшлі першы гукавы беларускамоўны фільм «Двойчы народжаны» і камедыя «Шукальнікі шчасця», знятыя па яго сцэнарыі. За вялікі ўнёсак у станаўленне і развіццё беларускага кіно Рыгор Кобіц у 1935 годзе атрымаў званне заслужанага дзеяча мастацтва ў Беларусі. 15 і 16 мая ў Мінску адбудзецца фінал 28-га рэспубліканскага фестывалю конкурсу моды і фота «Млын моды 2019». На ім прадставяць больш за 60 калекцый беларускіх дызайнераў. Для вызначэння лепшых запрошаны міжнародныя эксперты, спецыялісты ў галіне моды і дызайну вядучых замежных устаноў і арганізацый з Італіі, Кітая, Латвіі, Расіі, Сербіі, Украіны і Францыі. Пераможцы прымуць удзел у міжнародных творчых майстэрнях, млына моды ў краінах Еўропы, міжнародных конкурсах дызайнераў, тыднях моды, выставах і стажыроўках. І яшчэ саліст вялікага тэатра Станіслаў Трыфанаў удастойны звання «Чалавек года» ў сферы культуры ў намінацыі «Музычнае мастацтва». За няпоўныя 2 гады гэта ўжо другое для спевака прызнанне на высокім узроўні. Мы сустрэліся з ім і пагаварылі пра прафесію, знагароды і пра тое, як яны ўплываюць на творчасць. Здравствуйте, Станислав. Мы поздравляем вас со статусом «Человек года» в сфере культуры. За неполных 2 года 2 признания на высоком уровне. Но у профессионала и достаточно зрелого человека самоощущение должно оставаться прежним. Наверное, в этом месте и заканчивается уже творчество, когда уже сел, уже, ну, я мэтр, ну, все, уже я мастер. Преимущество нашей профессии, оно в том еще состоит, что мы немножко все мальчишки и девчонки. Театр, он не позволяет человеку взрослеть. Невозможно же только к своей работе относиться с наивностью ребенка. Это переносится, конечно, и на жизнь. Поэтому относиться к себе так серьезно, наверное, не очень правильно для театра. Легкая ирония должна быть. И залог творчества – это самоедство, мне кажется, залог того, что человек будет расти. Когда я начинал, я даже, честно говоря, особо-то не задумывался, что мне может принести профессия, признание, благо. Мне просто хотелось овладеть этой профессией и делать ее так, чтобы мне не было стыдно и чтобы я чувствовал себя уютно, уверенно на сцене. Это важно, потому что извиняться каждый раз, выходя на сцену за свое существование, это несчастье для артиста, безусловно. В искусство часто приходят дети из достаточно далеких от этой сферы семей, но удивительно, что выходцы из среды музыкантов крайне редко выбирают иной путь. Несмотря на то, что в детстве вы избегали занятий музыкой, все равно понимали, что сцена — это ваша судьба? Ну, анализируя свою школьную жизнь, я не учился музыке профессионально, но я постоянно был рядом с ней. То есть это постоянные кружки, гитара, школьный ансамбль, потом возник церковный хор. Сознательная какая-то тяга, конечно, к творчеству, потому что семья у меня музыкальная. Не потому, что меня заставили. Меня очень вдохновляла хоровая музыка. Уже 16-17 лет мне было. Это так легло на мою душу. Отсюда уже к вокальному, дальше интерес к искусству. А можете назвать выступление или роль, с которой сами для себя утвердились как профессионал? Еще я и не утвердился как профессионал. Дело в том, что я благодарен очень, потому что я попал в театр, я имею в виду Большой театр Беларуси, и репертуар как будто бы для меня создавался. То есть я фактически здесь спел все баритоновые мечты. Риголетто, Набуко, Макбет, Грязной, Скарпия, Соломея, Часакана. Говоря себе наедине, что я это спел и что я с этим справлялся, я выхожу каждый раз на сцену, наверное, я все-таки профессиональный человек. Все равно каждая новая партия. Ты берешь их, становишься подкурсником. И сначала аппарат не слушается, и ноты не становятся. Это тоже очень отрезвляет и заставляет снова искать какие-то приемы, искать какие-то новые моменты в пении. Так что остановиться времени нет, это слава богу. Вы как-то говорили, что публика многое прощает. Наверное, публика простит прилетевшую ноту не очень хорошо взятую.
если человек на сцене потратился так, что это трогает. Скорее она простит вот эту ноту, чем холодный нос на сцене, когда человек вышел и как вокалист, может быть, даже красивым голосом и в правильное место, и ни одной ошибки не совершил. Но если публика зевает в это время, рассматривает программки, значит, что-то не то, значит, надо что-то менять. Недавно в Казани фестиваль имени Федора Шаляпина открыл ваш выход в «Царской невесте». Скажите, а сцена, атмосфера другого театра влияет на вас как на исполнителя? Безусловно, влияет. Что касается Казанского театра, то я с ними тоже уже около 10 лет сотрудничаю, и они для меня уже все родные лица. Там свои есть прелести, тоже свои воспоминания, свои работы. В нашем театре больше переживаний всегда, потому что своя сцена всегда более ответственна, чем другие. Потом есть, конечно, спектакли, которые поются 20-й, 30-й раз. Есть спектакль, который поется первый, второй раз, премьера. Конечно, всегда по-другому немножко ощущаешь. А за какую роль вы бы сами себя наградили? Я за какую роль бы сам себя наградил? Я играл волка в Одессе. У нас был теремок, и мы с моей женой, Диночкой, она была лисой. Это такой даже посыл молодым певцам, которые сразу хотят в скалы петь и игнорируют детский репертуар, потому что он чудесно освобождает. Потому что, как правило, пришедшие молодые люди — это один большой зажим. То есть рука левая, нога правая, что-то вот такое выходит и поет. И детские спектакли очень помогают сбросить, поиграться во что-то, побыть волком, лисой. Не надо быть Онегиным, вот так вот стоять, что не дай бог, как бы меня не выгнали. Так вот, это был первый мой, так скажем, актерский прорыв. Спасибо, Станислав. Новых вам интересных ролей и наград за них. І на гэтым пакуль усё. Заставайцеся на Беларусь 3. Да сустрэчы.